Таленавіты беларускі паэт, перакладчык, публіцыст, літаратуразнавец, фалькларыст, грамадскі дзеяч, лаўрэат дзяржаўнай прэміі імя Янкі Купалы, народны пісьменнік Ніл Сымонович Гілевіч. Нарадзіўся ў вёсцы Слабада Лагойскага раёна Мінскай вобласці ў сялянскай сям'і. Пісаць вершы Ніл Сымонович пачаў, калі яму было 9 гадоў, а першы надрукаваны твор «Верш Яблынька» з'явіўся ўжо пасля вайны ў 1946 годзе. Асноўнымі матывамі паэзіі Ніла Гілевіча з'яўляецца любоў да роднага краю і яго гістарычнай спадчыны. Выдаў для дзяцей кнігі вершаваных твораў «Сцяжок на мачце», «Сінедомік, сінедом», «Зялёны востраў», «Дожджык, рыбасей», «Калі рана ўстанеш», «Добры чалавек». Дзіцячая паэзія гэтага мастака арганічна сліта з традыцыямі беларускага фальклору. Нязмушана, мудра далучае паэт дзяцей да духоўных скарбаў свайго народа, да агульначалавечых каштоўнасцей. Школьны ранец можа быць і цяжкі, і лёгкі. А чаму і як сябры? Запытайце ў Лёўкі. Ён са школы учора бег праз усю дарогу. Толькі ранцы на сабе не адчуў ні троху. Хоць было ў ранцы тым, кніг бітком набіта, а здаваўся ён пустым, без вагі нібыта. Ветру хуткага хутчэй, Лёўка бег у хату, і адразу ад дзвярэй гучна крыкнуў тату: «Паглядзі, што я прынёс! 5 у кожным шытку!» І глядзеў угору нос ад пачуцця ўзбытку. А сягоння проста жах. Лёўка наш са школы грошы ў лезве не ў слязах, гэткі невясёлы. Ранец новенькім такім непрыгожым здаўся, а цяжэрны ход ты кінь. Лёўка аж згінаўся і глядзеў не ўгору нос, а ў зямлю дадолу. Што ж такое Лёўка нёс? Што валок дадому?